У Брэсце адбылося пазачарговае пасяджэнне абласнога выканаўчага камітэта. Сярод асноўных пытанняў, якія разгледзела кіраўніцтва вобласці, узмацненне кантролю за арганізацыяй харчавання ва ўстановах адукацыі. У цэнтры ўвагі таксама былі пытанні будаўніцтва і рэканструкцыі малочна-таварных ферм. Першае пытанне, якое вынес кіраўнік вобласці на пасяджэнні, кантроль па арганізацыі харчавання ва ўстановах адукацыі. Прычынай таго паслужыў інцыдэнт у Лунінецкім ліцэі. Ад востракішачнай інфекцыі пацярпела 19 дзяцей. Як паказала праверка, справа не толькі ў халатнасці рабочых харчблока, але і ў некампетэнтнасці правяраючых органаў. У дачыненні да вінаватых аблвыканкам рэкамендаваў прыняць жорсткія меры аж да вызвалення з пасады. Насколько мы иногда, закорузло, формально подходим к вопросам тем, которые лежат на поверхности и которые мы должны, все службы, начиная от санитарных служб, надзорных служб, исполнительных служб, выполнять неукоснительно. А мы вот так проходим это налегке, поверхностно, и вроде нас это не касается или может не коснуться. Этот разговор будет началом той большой работы, которую мы с вами будем проводить по усилению дисциплины в исполнительной власти. Нават такое пытанне, як несвоечасовае ўключэнне ацяплення ў спартыўным комплексе «Дынама» не засталося без увагі кіраўніка вобласці. Здароўю дзяцей на Брэшчыне надаецца асаблівае значэнне. На пасяджэнні таксама абмяркоўвалася пытанне будаўніцтва малочна-таварных фірм. На гэта было выдаткавана 200 мільярдаў рублёў. Сёння значная частка работ ужо выканана, аднак у асобных гаспадарках назіраюцца недахопы. У асноўным незавершаны монтаж абсталявання. Кіраўнік вобласці адзначыў крайні тэрмін завяршэння работ 15 снежня. Усяго ж до конца года в области павінна быць адрэканструявана 188 ферм. На парадку дня таксама завяршэнне уборкі сельскагаспадарчых культур. Для некаторых раёнаў гэта актуальнае пытанне. Нягледзячы на тое, што на Брэшчыне адны з самых лепшых паказчыкаў у краіне, працаваць ёсць над чым. Этот месяц, ноябрь, разобраться с картофелем, который находится в буртах. Он должен быть переработан на промпереработку. Есть эти семена, думайте, куда эти семена поместить. Сделать перевалку определенную. В буртах картофеля не должно быть. Это касается всех районов. Старшыня брэсцкага аблвыканкама нагадаў, у снежні распачнецца дзяржаўная праверка на прадмет захоўвання бульбы ва ўсіх гаспадарках краіны. Марыя Тройніч, Юрый Плінда, абласныя навіны, Брэст.